Мужчынскі кляштар бернардзінцаў у Берасці і яго гісторыя. – 1605 год. Па запрашэнні луцкага біскупа Марціна Шышкоўскага ў горадзе з'яўляюцца манахі-бернардзінцы. Яны атрымліваюць зямлю ў Замухавецкім прадмесці. Гэта гістарычны раён на левым беразе Мухаўца. Там узводзяць першыя драўляныя пабудовы, у тым ліку і капліцу. Пачатак 17 стагоддзя. На ахвяраванні канцлера Льва Сапегі і Яна Галемскага пачынаецца будаўніцтва манументальнага мураванага кляштара. 1623 год. Асвячэнне мураванага касцёла святога Яна Хрысціцеля і святой Ганны. Пачынаючы з 1665 на працягу года на тэрыторыі кляштара працаваў манетны двор. Якія ж манеты тут білі? Медныя соліды Вялікага княства Літоўскага, а па-народнаму барацінкі. На манетным двары працавала больш за 1,5 сотні чалавек, а выбіта было, як лічыцца, больш за 240 мільёнаў манет. Калі падлічыць, то ўсяго за адныя суткі выраблялася 636 тысяч барацінак, агульнай вагой амаль тонну. З цягам часу храм дабудоўваецца і стае архітэктурнай дамінантай замухавецкай часткі Берасця. У 17-18 стагоддзях кляштар – цэнтр асветы і гаспадаркі. Аптэкарскі гарод, бібліятэка, школа – усім гэтым займаюцца манахі. Яшчэ ў сярэдзіне 18 стагоддзя вяліся актыўныя працы па разбудове і упрыгожванні мураванага комплексу, які захоўваў свой велічны выгляд аж да 19 стагоддзя. Але з пачаткам будаўніцтва крэпасці ў 1830-х лёс абіцелі быў, на жаль, перадвызначаны. Кляштар зачынены, будынкі перададзеныя вайскоўцам. Навошта? Каб прыстасаваць пад фартыфікацыйныя патрэбы. У сярэдзіне 19 стагоддзя ў перабудаваных карпусах размяшчаецца берасцейскі Аляксандраўскі кадэцкі корпус. Сам касцёл падзелены перакрыццямі на паверхі для навучання і жыцця кадэтаў. У 1854 годзе ўвесь комплекс былога бернардзінскага кляштара ў Берасці быў перароблены пад вайсковы шпіталь, які ў гады Першай сусветнай вайны выкарыстоўваўся для лячэння параненых. 1915 год. Расійская армія спешна пакідае Берасць. Камандаванне аддае загад пра эвакуацыю ды знішчэнне аб'ектаў крэпасці. Тады акурат будынкі колішняга бернардзінскага кляштару былі моцна пашкоджаны адступаючай расійскай арміяй. Міжваенны час, 1920-30 гады. На базе былога кляштару разгорнуты акруговы шпіталь. У гэты ж час ідзе рэканструкцыя карпусоў касцёлу і кляштару. Толькі ў сярэдзіне 20 стагоддзя будынкі колішняга кляштару канчаткова перастаюць існаваць. Пашкоджаныя ў часе баёў, яны былі разабраныя на цэглу. Сёння ад мужчынскага кляштара бернардзінцаў не захавалася пабудоваў, але пад зямлёй засталіся падмуркі і сутарэнні, крыпты, якія даследавалі археолагі ў 1992 годзе. Яны цяпер з'яўляюцца адзінымі матэрыяльнымі сведкамі існавання гэтага манастырскага комплексу.